Адпустовую урачыстасць і юбілей парафіі адзначылі ў Канстанцінаве глыбоцкага дэканату. З гэтай нагоды ў касцёл святога Езафата Кунцевіча прыбыў біскуп Віцебскай дыяцэзіі Олег Буткевіч. Гэта вельмі значная падзея для жыцця нашых парафіян прыезд біскупа, бо ён наш пастар, ён галава нашай дыяцэзіі. І ягоныя словы, ягоныя мудрыя словы навукі, яны як глыток жывой вады. Яны ўзварушваюць не толькі сэрца, але і пранікаюць у глыбіню душы. Адметнасцю гэтай урачыстасці стала тое, што перад імшой парафіяне мелі магчымасць паспавядацца ў біскупа. Святая імша распачалася 12 гадзіне з урачыстага ўваходу іерарха, святароў і міністрантаў у храм. На пачатку урачыстасці пробашч ксёндз Антон Лагунёнак прывітаў біскупа і ўсіх прысутных, а таксама коратка распавёў гісторыю парафіі ў Канстанцінаве. Доўгі час вёска ўваходзіла ў удзелаўскую парафію, а ў 1917 годзе стала самастойнай. Святар узгадаў, што ранейшая святыня была зруйнаваная ў 1962 годзе у часы ваяўнічага атэізму. У 60-х годах тут у касцёл у Канстанцінаве быў разбураны, і ў 90-х годах быў пабудаваны нанова на тых самых старых мурах старого касцёла, который быў разбураны. Это ёсць сведчанне таго, што касцёл жыве, і ёсць сведчанне таго, што Езус сказаў, што брамы пякельныя ніколі не перамогуць касцёлы. Таксама ў гэты дзень адзначаўся ўспамін святога Езафата Кунцевіча, імя якога носіць парафію Канстанцінаве, які лічыцца апекуном Віцебскай дыяцэзіі. Біскуп у сваім прывітальным слове павіншаваў усіх вернікаў з юбілеем парафіі і заклікаў маліцца за мір і еднасць. Якраз за гэта і выступаў у свой час біскуп Езафат Кунцевіч, за гэта і аддаў сваё жыццё. Ксёндз Антон адзначыў, што парафіяне ў Канстанцінаве, па прыкладу свайго нябеснага патрона, вызначаюцца сваёй еднасцю. Парафія ў Канстанцінаве, менавіта парафіяне ў Канстанцінаве, ось як па прыкладу святога Езафата, маюць такую еднасць паміж сабою, і ў гэтых справах розных такіх арганізацыйных, парафіяльных ёсць такая вялікая адказнасць іх на боку. Асабліва ў гэтую урачыстасць усе супольна падрыхтаваліся. Гэта выключнасць нашых парафіян. Ну, таксама, канешне, добрае сэрца і любоў у адносінах да іншых людзей. Святую імшу упрыгожыў спевам хор моладзі з Мёраў, які па запрашэнні пробашча прыбыў на гэтую урачыстасць. На пачатку сваёй гаміліі іерарх падзякаваў вернікаў за адбудаваную святыню і падкрэсліў, што 100 гадоў – гэта значны прамежак часу для чалавека. 100 год. 3 пакаленні людзей, якія тут, на гэтым месцы, прыходзілі, каб Богу даручаць сваё жыццё, свае справы. Святыня – гэта знак нашай веры, таму і нішчылі камуністычныя ўлады ў першую чаргу храмы, крыжы, прыдарожныя капліцы. Усе нашы дарогі павінны весці да Бога. З гэтай нагоды іерарх узгадаў выпадак са старой жанчынай, якая ў незнаёмым горадзе спытала мінака, ці гэта дарога вядзе да касцёла. Пачуўшы ў адказ, што не, яна адказала: то навошта такая дарога, якая не вядзе да касцёла? Якраз сёння добра былі словы біскупа пра тую дарогу. Навошта ж тая дарога, калі яна не вядзе да касцёла? Таму для маладога пакалення нашых парафіян гэта было вельмі добра, што яны пачулі словы навукі з вуснаў самога біскупа. Ну а для нас ужо старэйшых людзей, вядома, сустрэча з ім гэта таксама вельмі прыемная падзея ў жыцці. На заканчэнні імшы адбылося выстаўленне найсвяцейшага сакраменту, і вернікі разам са святарамі памаліліся літаніяй да найсвяцейшай крыві Езуса. А затым адбылася працэсія вакол святыні.
Пасля благаслаўлення найсвяцейшым сакраментам кожны меў магчымасць ушанаваць рэліквіі святога Язафата. А пасля святой імшы вернікаў чакаў прыемны сюрпрыз – канцэрт класічнай музыкі, які быў падрыхтаваны ў рамках праекта «Віцебскі арганны шлях». Лічу, што это вельмі добрая рэч, таму што людзі тут, вясковыя людзі, зашмат не то, што не маюць часу, але магчымасці, каб дзесьці схадзіць на нейкія канцэрты альбо, не ведаю, у нейкую філармонію. Таму вось была такая аказія, каб яны таксама паслухалі вось гэтыя творы ў выкананні тых людзей, которые займаюцца музыкай. Сваім талентам вернікаў парадавалі музыкі з Мінска Александра Палятаева і Маргарыта Барысевіч, якія выканалі на флейце творы класікаў. Гэта вельмі прыгожа, гэта вельмі цудоўна, што нашы парафіяне змаглі паслухаць такую музыку. Таму што мы далей знаходзімся, мы перыферыя. І дзе яшчэ мы зможам паслухаць творы такіх вядомых кампазітараў у жывым выкананні, жывы гук, флейта. Тым больш у нас у святыні вельмі добрая акустыка. Гучанне было фантастычнае. І я думаю, што для нашых парафіян гэта было вялікае задавальненне пачуць такую музыку. Адпустовыя ўрачыстасці закончыліся, а парафія святога Язафата Кунцевічу Канстанцінаве пачала адлік другога стагоддзя свайго існавання. Хочацца спадзявацца, што яно будзе менш драматычным, чым мінулыя 100 гадоў.